Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. 2019 год стаў годам шматузроўневага правалу. Сінергія правалаў сур'ёзна аслабіла інстытуты дзяржаўнасці. Год страчаных магчымасцяў. Гэта я зараз не апісваю свае ўражанні ад 2019 года, а цытую аналітычны цэнтр стратэгія і навукова-даследчы цэнтр Мізеса падвялі вынікі 2019 года ў 16 намінацыях. І да такіх высноў прыйшлі. Ці сапраўды з беларускай эканомікай усё так дрэнна, як кажуць незалежныя эканамісты, як на эканоміцы адбіваюцца чарговыя нафтавыя і газавыя канфлікты з Расіяй, ну і ўвогуле пра тое, як эканоміка паўплывае на будучыя прэзідэнцкія выбары, мы сёння і пагаворым з маім госцем, а гэта эканаміст, кіраўнік цэнтра Мізеса Ярослав Романчук. Добрый дзень, Ярослав. Прывітанне з Новым годам, з Раством, з усімі гэтымі святамі, якія займаюць думкі людзей. Ну пачаў з пазітыву, а зараз, я так разумею, пачне рубіць негатывам, абліваць. Чаму? Напрыклад, пазітыву адразу першая намінацыя наша, лепшы орган дзяржаўнага кіравання, і гэтым ім стаў зноў Нацбанк. У мінулым годзе быў Міністэрства знешніх МСЗ, Міністэрства внутренних знешніх справаў наш, і таму, што і інфляцыя у нас, як казаў Нацбанк, і залатавалютны рэзервы 9,4 мільярды даляраў, і дыялог добрыя ідзеі, супраціў тым дрэнным рэчам, якія, напрыклад, робяцца на ўзроўні міністэрстваў, выканкамаў і дзяржаўнага сектара кіравання. Так што пазітыў ёсць, калі ён ёсць у эканоміцы, мы яго адлюстроўваем, яго вось і бенефіцыары году таксама ёсць у нашых 16 намінацыях. Так што не ўсё было дрэнна, але зноў не хапала, вось калі вот той сінергіі. Што такое сінергія? Калі ўсе працуюць як адна каманда. Вось калі паглядзіце нейкія такія будуючыя падбудавальныя фільмы, як, напрыклад, фільм, памятаеш, «Цуд был», «Miracle», калі зборная алімпійская Злучаных Штатаў у 82 годзе перамагла зборную Савецкага Саюза. І там адзін за ўсіх і ўсе за аднаго. Вось было. А ў Беларусі ўрад у 2019 годзе працаваў як лебедь, рак, дышчука. Таму і не было такіх добрых поспехаў, і таму тэмпу ўзросту 1 ВУП, адсотак росту ВУП, гэта, па сутнасці, прыгавор той мадэлі, якую 25 гадоў будуе наша ўлада. І, па сутнасці, што яшчэ вельмі было пазітыўна, на мой пункт гледжання, гэта прызнанне гэтага вось тэарэтычнага і практычна тупіка праз прэм'ер-міністра. І Румас у снежні прызнаў, традыцыйная мадэль узросту эканомікі не дае эканамічнага зросту, трэба радыкальна яе мяняць. І вось гэта таксама, так што пазітыва ў эканоміцы было шмат. Тым не менш, тая цытата, якая мяне адразу прыцягнула ўвагу і якую першую вынес, это 2019 год стаў годам шматузроўневага правалу. Так. Вот сапраўды у нас 2019 год гэта правал па, апроч, можа быць, толькі МЗС, толькі што адзначана, па ўсіх узроўнях гэта суцэльны правал. Правал, перш за ўсё, а большая палова года была прысвечана таму, што мы стараліся атрымаць кампенсацыю за падаткавы манёвр. Нічога не атрымалася. Больш таго, Расія, я думаю, першая Беларусі ў свеце для Беларусі адказала, што не пакушайцеся на наш суверэнітэт. Гэта наша суверэннае права рабіць тыя падаткі, якія нам падабаюцца. І в гэтым сэнсе я вось калі прапанаваў падаткі манёвр для Беларусі, таксама спасылаўся на тое, што, слухайце, кожная краіна нават у еўразвязе мае права на сваю падаткавы манёвр, на бюджэтны манёвр. На жаль, гэтага не атрымалася. Не атрымалася у беларускага ўрада таксама правесці сваю лінію праз гэту 31 мапу дарожную, якую прысвечылі зноў большая палавіна года. Беларускі ўрад нічога не рабіў унутры краіны, толькі займаўся гэтымі мапамі. Нічога не атрымалася. Атрымалася нават рэчы, якія былі проста, кажуць, ляжалі пад нагамі. Дырэктар інстытута эканомікі, не эканомікі, таксама казала, што 70% малых і мікрапрадпрыемстваў дзяржаўных робяць менш за 1% дабаўленай вартасці.
калі яны нічога не робяць і яны такія бессэнсоўныя пункту гледжання камерцыі і прыбытку для эканомікі, прыватызуйце іх. Нічога з пункту гледжання прыватызацыі і уключэння гэтых прадпрыемстваў у камерцыйны абарот не было зроблена. Такім чынам вось ляжалі гэтыя вось пад нагамі гэтыя грошы, а ўрад на них не звяртаў увагу. Трэці год запар бізнес кажа, падаткавы цяжар асноўная праблема бізнесу. Падаткавая адміністрацыі, падаткавае рэгуляванне і адміністраванне падаткамі. Зноў нічога не было зроблена, больш за таго замарожаны нейкія пазітыўныя змены ў налогавым заканадаўстве на год, на два. Я не ведаю ні аднаго пазітыўнага змены з пункту гледжання інстытуцыянальнага структуры ўласнасці, напрыклад, рэалізацыі прынцыпаў нават дырэктывы номер 7. Усё гэта было па сутнасці правалена, а больш таго, гэта ўсё было як бы так зверху паліта тым, што Лукашенко сам казаў, зря аплата. Гаспадарства, намінальны заробак у сітуацыі, калі беларускі рубель падаражэў да даляра на 2,4%, на 14% тым, што выдайнасць працы вырасла толькі там на 1,3, ну гэта, безумоўна, залезлі ў кішэнь краіны і жывуць за кошт будучых пакаленняў, будучага 2020-2021 года. Такім чынам, ну, парушэнне законаў эканомікі заўжды выйдзе бокам. І толькі пытанне, ці гэта выйдзе бокам у 2020 годзе, ці выйдзе бокам у 2021 годзе. Так што, вось калі, а чаму вось синхронізацыя вось гэтых розных узроўняў? Таму што яны як бы асілівалі адзін аднаго. А калі адна дызрупцыя такая, ну, яшчэ можна з ім нешкім чынам нешта зрабіць. А калі вось адно, другое, трэцяе, там, 9 адзін на аднаго наслойваецца, вось, кажуць, бяда не прыходзіць адна. Вось гэта менавіта той вынік 2019 года, калі ў Беларусі бяда не прыйшла адна, але зноў 95% усіх бед гэта тыя беды, якія сталі результатам дзейнасці беларускіх уладаў, а не некі, як Лукашенко казаў, вось на раство, там, знешнія сілы, ніхто не прагназуе ўзрост. Слухайце, сусветная эканоміка вырасла больш за 3%, там суседзі нашы, Літва, Польша амаль за 4%, краіны Южнай Азіі, Южна-Восточнай Азіі там 5-6%, а Беларусь адзін, таму што мы целепаемся у рэчышчы вось расійскага гэтага шляху, яна таксама там 1,3% вырасла. Ну вось гэта пытанне, наколькі зноў правал выканання загаду Лукашенко наконт дыверсіфікацыі знешняга гандлю. Больш 5 краінаў за 10 месяцаў гэтага года зрабілі яшчэ больш экспарту, чым 5 краінаў, вось на якіх прыходзіліся экспарт у 2018 годзе. Канцэнтрацыя экспарту павялічылася. Значыць, ніякой дыверсіфікацыі не адбылося. Вось гэта таксама дызрупцыя, таксама правал, які мы акрэслілі і апісалі ў 2019 годзе. Так, а хто ў гэтым вінаваты па выніку? Вот, глядзі, мы памятаеш, мы калі прыйшоў новы ўрад, прызначылі Румаса, мы там казалі пра ўрад рэфарматараў, там невядома там чаго чакалі, там, конечно, можа быць і не там нейкіх там глобальных і рэзкіх рэформаў, но чаканні былі. Атрымліваецца, што нішто з гэтых чаканняў не спраўдзівалася, але от з-за чаго? Такая каманда дрэнная, такі Румас дрэнны, ці от што, ці знешнія ворагі? Кажуть, Румас може бути добрим мужиком, слава йому як сім'яніну, його добра, така щира сім'я, супер. Але з пункту гледжання функціоналу, того, як він виконував обов'язки прем'єр-міністра, це, безумовно, провал, тому що він, ось, по фактам, кажучи, не по тому, що він казав, а по фактам став горшим ще прем'єр-міністром, чим Кобяку. Тому що ті ініціативи, які він пропонував, ті постанови ураду, які не робив, свідчили про те, що Румас, по сутності, старався якби направити або ісправити ту палично-галочну систему, яку окреслив Лукашенко, працювати на вал, працювати на виконанні абсолютно міфічного прогнозу росту економіки на 4% ВУП. Нагадаю, що у червені-ліпені, по сутності, за паўгады да прыканцы, яшчэ міністр эканомікі, які стаў віцэ-прэм'ерам, і сам прэм'ер-міністр, і першы віцэ-прэм'ер, які бы таксама пайшоў на Мінскую вобласць спад Артурчин, казалі, падставаў для рэвізіі прагнозу на 2019 год няма. Гэта была такая гульня. Усе у куларах ведалі, што 4 ВУП не дасягненная мэта, але усе рабілі від, што, ну, вось, нешта можа цуд, які адбыцца. Цудаў не адбылося цудаў, і таму вось эта вось неадэкватнасць таму
тым задачам, якія стаялі перад краінай. Нават неадэкватнасць той палітыцы, якія Нацыянальны банк праводзіў, і тому, што павінны быў праводзіць Міністэрства фінансаў, Рада міністраў, і характарызуе сілу прэм'ер-міністра Румаса. Я думаю, што тут вельмі недарэчны піар праводзяць некаторыя сродкі інфармацыі і незалежныя ў тым, што ён такі рыначнік. Слухайце, можна назваць сябе гаршком, але і што з гэтага? Трэба проста даказаць, што ты рыначнік. Закон о бюджэце, закон о інвестыцыях, закон о прыватызацыі, нават тыя рэчы добрыя, якія былі праведзены праз палату прадстаўнікоў і заблакаваны адміністрацыяй прэзідэнта на ўзроўні змен у заканадаўства пра прыватызацыю, не было падтрымана ўрадам. Калі вы разумееце, нават Міністэрства Мінэканомікі кажа вельмі добрыя рэчы наконт кіраўніцтва альбо кіравання дзяржаўнымі актывамі, а Румас нічога не робіць для таго, каб падтрымаць і весці барацьбу з атраслявымі міністэрствамі, з ісполкамамі, для таго нават, каб падтрымаць Лукашэнкі. Лукашенко, калі зноў быў у Вітэбскай вобласці, ён сказаў, ведаеце, вось тут стратныя гэтыя мёртвыя сельскагаспадарчыя арганізацыі, давайте прадамо іх, нехта можа капейку дасць. Так падтрымайце адразу нейкім там пастановай, праектам, каб гэта было нейкім чынам рэалізована. Але вось Румас толькі што ён рабіў? Ён, па сутнасці, паўтараў тыя рэчы, якія кажа Лукашенко, але з пункту гледжання, напрыклад, дыялогу з бізнес-супольнасцю, дыялогу з экспертнай супольнасцю, з навуковай супольнасцю, дыялогу з міжнароднымі арганізацыямі. Усе казалі, ніякіх супярэчнасцяў там з Сусветным банкам няма, з Міжнародным валютным фондам няма, там з Раманчуком альбо іншымі там людзьмі там з Кефам няма. Так слухайце, калі няма, тады давайте так рабіць. Гэта шмат было піару, шмат пантоў, але вось справы канкрэтныя не было. І гэта год згублены для падмацавання будаўніцтва інстытутаў незалежнай эканомікі нашай краіны. Ярослав, глядзіце, мы прывыклі да таго, што можа быць нейкі там чыноўнік, міністр і хацеў бы нешта зрабіць, але ёсць у нас у краіне адзін чалавек, і яго нейкая там лінія, і супраць гэтай лініі пры ўсім жаданні міністр, прэм'ер-міністр пайсці не можа, ён вымушаны, ён пастаўлены ў такія нейкія рамкі, межы і гэтак далей. Сыходзячы з вашых слоў, мы атрымліваем іншае. Можа, нават і Лукашенко чакаў бы большага, а гэта не здолеў. Што было, напрыклад? І Калаўр з Нацыянальным банкам, і Мінфін з Ермаловічам, і Савмін, Рада міністраў з Румасам, яны ў аднолькавых варунках. Они угрызацца павінны ў гэту сістэму і адваёўваць гэту тэрыторыю. У каго адваёўваць? У тых там чырвоных дырэктароў, чырвоных там чыноўнікаў, у номенклатурна-сілавога блоку, якія прызвычаіліся да таго, што 25 гадоў яны там піляць, кажуць, адну гіру і нічога па-іншаму не могуць рабіць. Трэба проста угрызацца. Нацыянальны банк здолеў зрабіць такую сістэму пераканання Лукашенка, што ён кажа, добра, макраэканамічная стабільнасць ёсць, гэта наша заслуга, і кожны на кожнай сустрэчы аб гэтым кажуць. Так, і Лукашенко кажа, што эканоміка. Лукашенко на працягу года, адна з цытатаў у нашай намінацыі было: я гатова на ўсе рэформы. Ці гатовы вы? Трэба было акрэсліваць, альбо мы ацэньваем дзейнасць ураду, Румаса, Ермаловіча, усіх іншых міністэрства эканомікі па тым, як яны пашыралі попыт на рэформы, на тыя рэчы, якія выходзяць з пункту гледжання здравага смыслу, там навукі эканамічнай. І ў гэтым сэнсе Нацыянальны банк рабіў усё тое, што патрэбна рабіць. А вось Рада міністраў, Савет міністраў нічога не рабіў, альбо рабіў насупраць. Сукно памагалі, камволю памагалі, воршы памагалі, там усім гэтым, як Міністэрства фінансаў падлічыла, амаль 2000 прадпрыемстваў у 2018 годзе, таму што даных яшчэ за 2019 год няма, атрымлівалі дзяржаўную дапамогу. Амаль 2000. Гэта што такі столькі крок-па-кроку ўзросту? Так вы кажыце, добра, там акрэсліце Гомсельмаш, вось такое прадпрыемства, 5-10 прадпрыемстваў, усе апошнія, зноў я спасылаючыся на Лукашенко, кажа, трэба до конца 2019 года выраняць варункі працы на рынку ўсім, і малым, і буйным, і прыватным, і дзяржаўным. Чаму ўрад гэта не зрабіў? Каб вы робіце, калі аднаму не атрымліваецца, зрабіце спасылку на вучоных, зрабіце дыялог з экспертнай супольнасцю. Чаму на другой палове 90-х гадоў
Была рада навукоўцаў, экспертаў пры радзе міністраў, сёння няма. Чаму Нацыянальны банк спасылаецца альбо вядзе дыялог з экспертнай супольнасцю, а рада міністраў, Міністэрства фінансаў не вядзе такога дыялогу, таму што тут трэба разумець, якая матывацыя менавіта кіраўнікоў. І Лукашенко не будзе за Румаса альбо за Ермаловіча рабіць іх працу. Трэба, каб гэта зноў яны працавалі ў адной камандзе. А адной каманды не атрымалася. Я тут бачу не столькі там некампетэнтнасць, сколькі кажуць, не хапіла такой мужнасці, патрыятызму эканамічнага для таго, каб назваць там чорнае чорным, белае белым, сказаць, паколькі ўжо ён Румас напрыканцы года прызнаў, што там традыцыйная эканоміка ўсё зайшла ў тупік. Паколькі Лукашенко казаў, што там трэба вось зрабіць і гэта, і ён прыгатовы на рэформы. Гатоўце, рабіце, пашырайце попыт на рэформы з пункту гледжання тых людзей, якія будуць потым бараніць нашу незалежнасць з розных рызыкаў, ад розных выклікаў, якія ёсць і ў бліжнім там зарубежжы, і ў дальнім зарубежжы. Добра, я зразумеў, хто захоча паглядзець пералічаныя асноўныя правалы 2019 года, гэта можна зайсці на сайт цэнтра Мізеса, і там ўсё пералічана. Гэта тут на першым месцы правал забеспячэння эканамічнага роста і пагружэння краіны яшчэ больш у лавушку стагнацыі, правалы у паляпшэнні фінансавай і плацёжнай дысцыпліны, дыверсіфікацыі гандлю і гэтак далей. Мне зацікавіў адзін момант у вашай фразе, калі вы казалі пра тое, чым займаўся, пра гэтыя падатковыя манёвры і гэтак далей. Прагучала такая фраза, што Беларусь пакусілася на незалежнасць Расіі. Так, это зноў была заява Міністэрства замежных спраў Расіі, што гэта наша суверенное право рабіць нашу падаткавую сістэму згодна з тымі выклікамі, з тымі задачамі, якія мы ставім перад нашай эканомікай. Зноў, калі я год таму, яшчэ 2018 годзе на паседжаннях розных казаў прадстаўнікам улады, спадарства, вы не даб'ецеся кампенсацыі на падаткавы манёвр, таму што гэта не вынікае ні з чога, ні аднога дакументу. З тое, што вы прыдумалі сябе, добра, але Расія там і вуснамі прэзідэнта, прэм'ер-міністра, Міністэрства фінансаў Расіі казала, слухайце, гэта наша права. Калі гэта будзе, тады гэта будзе, кажуць, у пакеце асіметрычныя меры, якія нам, па сутнасці, Расія прапанавала. Але гэта з тым, з чым не пагодзіцца ні Лукашенко, ні вы ўсе, таму што гэта, па сутнасці, азначае аддаць суверэнітэт, частку вельмі важную у Крэмль. Ці вы з гэтым згодны? Не згодны. Але зноў, калі вы робіце гэта, рабіце план Б. План Б заключаецца ў тым, што сёння вы не можаце працаваць, як кажуць, бюджэт 2020 год. Гэта бюджэт краіны, быццам бы нічога не адбываецца. Быццам бы ўсё добра працуе і ўсё. А на самой справе, калі толькі пачатак года мы бачым, не будзе кампенсацыі па налогу падаткавым маневру, не будзе старых схемаў пастаткі нафтапрадуктаў і цана на газ, можа быць, нават яшчэ больш. Будуць пагоршаны варункі доступу беларускіх тавараў на расійскі рынок. Значыцца, будзе верагоднасць таго, што будзе рэцэсія. Для таго, каб не было рэцэсіі, трэба палепшыць варункі працы для беларускіх вытворцаў, таварах і паслугаў. Рабіце гэта. Калі вы разумееце, што калі вы на кожным зноў завуголле кажаце, ПВТ наша ўсё, там 2 мільярды долараў экспарту, калі вы кажаце, што вы робіце стаўку на кітайскі, беларускі вялікі камень. Чаму? Таму што падаткі нізкія, таму што рэгуляванне там нізкае. Той жа прынцып распаўсюдзьце на усю тэрыторыю нашай краіны, рабіце гэта нормай для малога сярэдняга бізнесу, і усе будуць вам казаць супер, пупер, і праз 5 гадоў у нас значна будзе павелічэнне інвестыцый, і эканамічнай дзейнасці, і канкурэнтаздольнасці. Цэнтралізацыя інвестыцыйнай вытворчай дзейнасці у сітуацыі такой масавай дызрупцыі, я яшчэ не кажу пра 4-ю прамысловую рэвалюцыю, гэта смерць, гэта тупік, як уже сам прэм'ер адзначыў. Калі усе на такім узроўні адзначылі, давайте сядаць за стол, давайте, кажуць, інклюзіўна, і Нацыянальны банк, і Рада міністраў, і Міністэрства фінансаў, адміністрацыя прэзідэнта, зробім нейкі там кола такіх сяброў альбо патрыётаў Беларусі, якія будуць выпрацоўваць стратэгію развіцця. Таму што рэагаваць толькі на тое, што там кажа Крэмль, як там нафта якая, альбо там што з курсам беларускага рубля. Гэта, слухайце, гэта рухацца, зноў, як яшчэ такое ёмкае слова было характарызуючае 2019 год, занавожванне.
Вот за наводжванне не то, что там адразу мы уже все там гибнем у гэтым навозе, а за наводжванне. Там памылкі, там таксічныя актывы, там недарэчнасць, і паступова гэта навоз уже вось столькі. Там гадзін вобласць, яна уже там падае, Віцебская вобласць, там некараку, Магілёўская вобласць падае. Ну, слухайце, ну што мы будзем глядзець на гэтым навозе таптацца, спадзяючыся, што там будзе нейкая там цвёрда алмаз? Ну, не будзе такога. Ну, лагічна, калі вот там, прыняць вашу тэзу за асноўную, атрымліваецца так, што вот все гэтыя размовы пра паглыбленне інтэграцыі, адпаведна вот гэтыя вот размовы пра тое, што мы страчваем незалежнасць, пагроза страты незалежнасці ад паглыблення інтэграцыі, ўсё гэта стала адказам России, ці абарончым адказам России на наш замах на незалежнасць России, якое было выказана по патрабаванні кампенсацыі за падатковы манёвр. Это можна разглядаць у номінацыі «Жарт» 2019 года. На самой справе мы глядзім, што быў такі вось стрэльба альбо ружо, якое вісела на сцяне з 99 года. І ніхто не ведаў, што з ім рабіць. Наша ўлады спадзяваліся, што гэта стрэльба, якая дае магчымасць атрымліваць там, рабіць з Беларусі нафтавы эмірат. Расія спадзявалася, што можа быць нейкім чынам яна выстраліць і дазволіць Крамлю зрабіць нейкі там прарыў у інтэграцыі, зробіць Пуціна прэзідэнтам нейкай іншай геапалітычнай адзінкі. Ну і вось таму мы цяпер бачым, як гэтыя агонь і вада сустрэліся, як яны адзін з адным ваююць альбо там спрачаюцца. Але зноў, калі мы маем план Б, калі мы маем, ну, калі не атрымаецца, то ды што? Тады трэба мець вось менавіта тое, што асноўная вось крыніца слабасцяў нас, гэта там не перамовы з Расіяй, не перагаворшчыкі нашы. Гэта слабасць нашых інстытутаў эканомікі, гэта слабасць інстытутаў, якія там кіруюць уласнасцю, кіруюць прадпрыемствамі, размяркоўваюць гэтыя бюджэты. Зноў, дзяржаўны заказ гэта амаль там 8 мільярдаў доляраў. З 8 мільярдаў доляраў сам генеральная прокуратура кажуць, ну 25% гэта тое, што альбо хабар, альбо нейкія адкаты ідзе. Ну так слухай, спадарства, ну мы не меняем людзей, а трэба змяняць всю сістэму. Таму, глядзіце, у 2019 годзе разочараванне альбо скандал быў. Таму што добра, што злавілі гэтых карупцыянераў вакол Мінздрава, але зноў, якія высновы зрабілі з гэтай карупцыйных справаў, сам зноў Генеральная прокуратура публічна кажа, 12 гадоў уся сістэма Міністэрства аховы здароўя было павязана карупцыйнымі сувязямі. І што было зроблена для таго, каб гэта не было ў 2020-2027 годзе? Нічога не зроблена. Нават тыя людзі, якія стваралі гэту сістэму, яны па-за межамі, па-за радарамі вось гэтых крымінальных справаў. Вось што, калі нават карупцыю там нехта там ідэнтыфікуе, там дзяржаўны кантроль альбо КДБ, вось дзяржаўны камітэт там пасадзілі гэтага чалавека, там быў намеснікам Рады бяспекі Беларусі. Белнафтахім. Глядзіце, да якога слабасці ў сістэме кіравання мы дайшлі, калі зноў дзяржаўная генеральная прокуратура кажа, мы звяртаем увагу з Радзе міністраў на карупцыю ў сістэме Белнафтахіму. Не, мы робім усё тое, каб выконваць закон, адкрываць крымінальныя справы, а звяртаем увагу Радзе міністраў на карупцыю. Як это можа быць? Вы проста рабіце сваю справу. Калі у вас ёсць карупцыя, падставы да гэта, крымінальная справа і наперад. Але зноў, з другого боку, не можа быць сітуацыі, калі супраць дырэктара аднаго з прыватных прадпрыемстваў, якога пасадзілі, трымалі за кратамі 1,5 гады, і па абвінавачванні ў тым, што ён атрымліваў хабар у кафэ, якога не існавала. Гэта быў агавор тыповы. І зноў, калі вось зноў Лукашенко звяртаў увагу і публічна крытыкаваў органы ўлады, таму што яны дзейнічаюць так, што палова беларусаў гэта парушальнікі закона. І вось загадка гэтага года, чаму пры праверцы юрыдычных асобаў амаль 99% усіх правераных прадпрыемстваў маюць парушэнне закону, і зноў гэта 16 мільёнаў за цэлыя 5 гадоў парушальнікаў нейкіх адміністрацыйных там працэдур права з пункту гледжання фізічных асобаў. Атрымліваецца, што беларусы ў сваёй краіне гэта татальныя парушальнікі законаў, а калі мы там 10 гадоў
платформе бізнеса кажам, адмяніце гэту лінію альбо строку у бюджэце, якая плануе паступленне штрафаў. Ну, адмяніце яе, таму што яна стварае вельмі дрэнную матывацыю. Дрэнная матывацыя ў тым, што кожны там міліцыянер, як сам Лукашенко зноў кажа, кожны там таможанік, кожны там гаішнік мае гэты план, і ён павінен гэты план выканаць. Як мае план кожная школа па таму, як падпісацца на нейкую там дзяржаўныя газеты. Як маюць пляны загнаць людзей на гэты хакей або на іншыя прадпрыемствы спаборныя. Гэта палачная, галачная гэта сістэма звышцэнтралізацыя. Яна і дае збой, яна і з'яўляецца крыніцай занавожвання ўсей краіны, з'яўляецца крыніцай небяспечнасці ўжо нашай існавання нашай краіны. Ну, стварыў гэтую сістэму хто? Дзеючы кіраўнік. Безумоўна, мы кажам, што так ён сказаў, але зноў, калі ён бачыць, што нешта адбываецца, ён ж палітык, так, ён рэагуе на нейкія там стымулы, якія ёсць там знутры. Калі вы бачыце, што кіраўнік мае нейкія сумневы, як Нацыянальны банк, вось не кажа Нацыянальны банк, калі Калавр бы сказаў: Григорович, я разумею, что у вас выборный год, давайте мы друкуем там 10 миллиардов рублёў, будем стимулировать кропки ўзросту, кожнаму дамо там гэтых грошаў, як там один из акадэмікаў Беларусі казаў, трэба надрукаваць гэтых грошаў, манетызаваць нашу эканоміку, ўсё будзе добра. Ён гэта не кажа, таму што ён адказны патрыёт і прафесіянал нашай краіны. Таксама такой же вось стаўленне мы спадзяемся атрымаць ад Рады міністраў, ад Міністэрства фінансаў, перш за ўсё Міністэрства падаткаў. Таму што Міністэрства падаткаў, яно ж не можа казаць: ну, гаспадарства, давайте мы знізім на падаткавы цяж на 10%, таму што заданне Міністэрства фінансаў падаткаў гэта сабраць нейкую там суму грошаў. А тое, што мы забіваем узрост эканамічны, тое, што мы забіваем стварэнне новых прадпрыемстваў, гэта не, як кажуць, не ўходзіць у іх мандат. Вось таму яны гэта робяць. Трэба зноў палітычная воля зверху. Лукашенко не даходзіць да такіх нюансаў. Яму здаецца, што гэта палачная галачная дысцыпліна, гэта мадэль, ее можна нейкім чынам справіць. Трэба проста казаць: не, Александр Григорьевич, все, дайшлі да крызісу, дайшлі да таго, што эканоміка з'яўляецца крыніцай небяспекі, і трэба займацца эканомікай. Але зноў, калі мы бачым прызначэнне міністрам эканомікі чалавека без эканамічнай адукацыі, тэхнара, які там 16 гадоў, пры ўсім там рэспекце гэтаму чалавеку, але тут патрэбна сістэмнасць поглядаў на эканоміку, веданне эканамічнай тэорыі, веданне эканамічнай палітэканоміі, веданне транзіталогіі, для таго, каб даваць рэцэпты. Але калі першы віцэ-прэм'ер кажа, чаму менавіта гэтага чалавека на прэм'ер-міністра эканомікі, таму што зручна з ім працаваць. Ну, як то зручна працаваць? Слухайце, я шмат ведаю там сусветных цэнтраў эканамічнай мыслі, але Горкаўская сельскохозяйственная акадэмія не з'яўляецца ў спісе тых крыніцаў тэарэтычнай веды пра эканамічную палітыку, якая давяла да некага эканамічнага цуда ў нашай краіне. Таму так, добра, ён можа там быць, які зручна з ім працаваць, але трэба, каб ён таксама стварыў нейкі цэнтр выпрацоўкі рашэння для Беларусі. Таму што калі мы будзем зноў старацца проста перакладваць з аднаго кішэні другой, добра, гэта пойдзе, як Румас робіць, як там Круты робіць, як цяпер у Чарвякоў робіць, але зноў гэта мы